то добудую і за наступну справу возьмуся. Салют усім, топа привітання. Привітання. Тільки ти мене не одрывай, коли ласка. Я добудую вежу, а після за книжку возьмуся, а потім у мене ще вельми много справ. І ти плануєш що за вечір зробити? Ой, планую, тільки не ведаю, як поспеть. Каб усё паспець, тобі, топочка, треба додати хуткость. І я подумав, тільки не ведаю, як гэтую хуткость повялічить. Тренуватися треба. А я? Спочатку давай біг потренуємо. Покажи, як ти бігаєш. Ну ось, раз, два. Ні, топочка, так справа не пойде. Вельми повольно. Спробуй собрати усі сили і бігти хутчэй. Поспробую. Давай. Раз. Так, гэта я Три, зрабіла, чатири. гэта я зрабіла. Топочка! Пробач, коли ласка. Ой, Поліна, ти так незнарок з'явілася. Я незнарок. Гэта топаць незнарок наскочыў на мяне, ды ледзь з ног не збіў. Ой, пробач, Поліночка. Я тут топа випробовую, чи атрымаецца у яго хуткасць павялічыць, каб усё паспяваць. А што ты хочаш паспець, топачка? Ой, шмат усяго. І вежу сапраўдную дабудаваць, і кніжку дачытаць, і пячэнне з'есці, ды гарбаткай запіць. І вы вырашылі ўсё гэта паскорыць. Ага, толькі паскарэнне ў мяне не вельмі атрымалася. А у мяне нарадзілася ідэя. Ну, Табе, топачка, проста трэба ўсе справы адначасова рабіць. Ну, топа, паспрабуйце, справішся ты. а мне зараз будаваць, чытаць ці частавацца? Разам усё рабі, усё паспееш. Ага, і так, ой, у мяне лап не хапае, каб дацягнуцца да прысмаку. Ой, усё развалілася. Ага. Затое з якой хуткасцю ляцела. Усе справы адначасова рабіць ні адна не атрымаецца. Гэту ідэю мы не прымаем. А як жа мне ўсё запланаванае паспець? Топачка, а можа табе выбраць адну самую важную справу і ёй займацца? Адну? Мгм. А адкуль я ведаю, якая справа ў мяне самая важная? Яны ў мяне усе важныя. А ты сёння вежу сваю дабудуй і ўсё. Не, я кніжку хочу дачытаць, хочу даведацца, чым усё скончыцца. То дачытай. Ага, толькі мне ўжо і перакусіць хочацца. Ну, топачка, еш, а потым чытай. А яшчэ лепш паесці, потым пабудаваць вежу, а потым пачытаць. Ага, так я хутка ставлюся. Я паем, потым пабудую вежу, потым яшчэ паем. Ці не, спачатку пачытаю, потым паем. Слухайце, вы мяне зусім заблыталі. І мне падалося, што твае 3 справы ператварыліся ў 33. Тады гэта топу не падыходзіць. Ага, вы мяне не паскорылі, а наадварот. Запаволілі. Так, што яшчэ прыдумаем, Цёмачка? Топа, а давай мы будзем табе дапамагаць твае важныя справы рабіць. Здорово! Дякуй, сябры. Цур, я ем пячэнне. А я кніжку чытаю. А я што тады буду рабіць? Пабудуй вежу з канструктара. Гэта добрая справа. О, і што гэта атрымаецца? Вы ўсё смачненькае злопаеце і першымі даведаецеся, чым кніжка скончыцца. Топочка, мы ж дзеля цябе стараем. Не, так не пойдзе справа. Я не хачу без пячэння і цікавай кніжкі застацца. Ну, добра, прапаную яшчэ адзін варыянт. Калі я сам буду есці прысмакі, мне падыдзе. Спачатку мы возьмем звычайны ліст і напішам усе твае важныя справы. А ў якім парадку іх пісаць? Давай у любым. Ага, пішы. Вежа, кніжка, печыва. І што далей? А далей трэба паглядзець на гадзіннік. І што мы бачым? А тое, што зараз час мультфільма і ўсе важныя справы топы прыйдзецца адкласці на заўтра. Ой, так не пойдзе. Я хочу даведацца, чым кніжка скончыцца. Ага, атрымліваецца, што чытанне самая важная справа для цябе. Поліночка, а давай перад сном ты нам кніжку і пачытай. Дамовіліся. А заўтра
раніцай я спачатку вып'ю чай з пячэннем, а пасля распачну вялікую будоўлю. Вось, Топачка, калі ты ўсё добра расплануеш і будзеш ведаць, якую справу і калі рабіць, усё паспееш. І тады не трэба спяшацца. Ну, да таго ж, калі спяшаешся, тады ўсё не так атрымліваецца. Ну, давайте ўжо глядзець мультфільм. Давайте. А зараз я нагадаю, якія важныя справы трэба зрабіць усім дзеткам. Гэта мы цудоўна ведаем. Памыць тварыкі і пачысціць зубкі. А потым будзем слухаць казку перад сном. І глядзець прыгожыя сны. Дабраныч маленькія. Доўгі дзень, цёплы дзень, отплывае за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая в кут далекий. Сбегли зайки все в лесу, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи.